Вітанкі, сябры. Сяджу тут, мантую нашу з Янай гутарку пра артыкул, які яна прачытала пра старэнне, пра абарону ад сонца. І я падумала, што, напэўна, нейкую трэба падводку запісаць, таму што запісвалі мы гэтую гутарку роўна год таму. Вось, калі яшчэ сонца было актуальным, а потым неяк заўсёды з'явіліся справы, іншыя гутаркі, і пакуль я ўзялася мантаваць, то ўжэ была зіма і ўжо было неактуальна гэта, таму мы вырашылі пакінуць яе на наступнае лета. Вось яно зараз ідзе. Таму сябры глядзіце, выпісуйце сабе карысныя рэчы, пакідайце пытанні, якія ў вас з'явяцца пасля той гутаркі ў каментарах. Ну і, канешне жа, падтрымайце нас падабаечкамі, лайкамі, вось, і глядзіце гутарку. У мяне навіна, ну, ці цікавостка проста пра старэнне, пра рак, мае улюбёныя тэмы. Я прачытала артыкул, мне ён спадабаўся, такі падсумоўвае некаторыя рэчы, якія я даўно ўжо выношвала з розных там крыніц. Спасылку на артыкул у апісанні. Пакінем воля. Артыкул з часопіса Еўрапейскай акадэміі дэрматалогіі за 2021 год. Артыкул завецца так: даследаванне старэння, пераасэнсаванне першаснай прафілактыкі раку скуры. І тут у гэтым артыкуле пра тое, што першае, вельмі звязаныя фундаментальныя механізмы, чаму ўтвараецца рак і як адбываецца на малекулярным узроўні старэння. І другі пункт пра тое, што мы дагэтуль, да нядаўняга зусім часу, лічылі, што старэнне гэта штосьці непазбежнае. Хаця яно такое непазбежнае, як і хранічныя хваробы, якія пачынаюцца з цягам старэння, як там ракі, дэмэнцыя, сардэчныя захворванні. І ў артыкуле падсумоўваецца даследаванне пра тое, што вось на малекулярным узроўні ўплывае на старэнне і на нейкія дысфункцыі розных самых органаў некалькі там фактараў, унутраныя і знешнія. Сярод унутраных фактараў гэта аксідатыўны стрэс, я пра яго некалі казала, сенесцэнцыя, гэта калі клеткі вырашаюць проста не пладзіцца, памерці, груба кажучы, але не знікнуць з арганізма. Яны такія, як зомбі-клеткі завуцца. Гэта калі вось арганізм думае, захварэць не ракам, ці памерці, і вырашае вось проста захраснуць у часе, груба кажучы. І ўтвараецца гэта сенесцэнтная клетка, каб прадухіліць праблему. Але сама па сабе вось гэтая сенесцэнтная клетка, яна таксама стварае захапленне ў арганізме. І калі іх назбіраецца вельмі шмат, ты як бы быццам бы не захварэў першапачаткова, прадухіліў вось гэтую рэзкую хваробу, але само назапашванне гэтых каморак, па-беларуску можна сказаць, клетак, яно таксама выклікае з цягам часу вось гэтыя захворванні проста пазней у часе. Потым яшчэ сярод вось унутраных фактараў дысфункцыя мітахондрый, вось гэтых энергетычных станцый у кожнай клетачцы нашага цела, яны перапрацоўваюць рэсурсы звонку ў энергію, якую мы маем для працы ўсяго нашага арганізма, кожнага органа. Вось дысфункцыя тых мітахондрый, яны ўплываюць на тое, захварэеш ты ракам і наколькі хутка ты будзеш старэць. Груба кажучы, там пасля 50 і далей ўсё хутчэй і хутчэй, дысфункцыя гэтых мітахондрый праяўляецца ў тым, што фактычна батарэйка кожнай клеткі працуе там на 70% горш. Вось. І гэта як бы можа ўжо праяўляцца ў самых розных хваробах, таму што адна справа, калі ў цябе батарэйка горш працуе, там, не ведаю, у там клеткі там сэрца ці там скуры, ну ўжо дзе там атрымаецца, там ужо хвароба і першая з'явіцца. Але самая такая цэнтравая праблема вось гэтая дысфункцыя мітахондрый. Вось. Ну і карацей, гэта ўсё так падсумоўваецца, расказваецца пра тое, што мы так мэтанакіравана шукаем лячэнне раку,
мы фактычна даследуем малекулярныя механізмы, як ён утвараецца, і даследуем ўсё больш і больш, выкарыстоўваючы сучасныя тэхналогіі, у тым ліку і штучны інтэлект, і апрацоўку вялікіх базаў дадзеных. Мы накіроўваемся туды, у самы цэнтр, чаму рак утвараецца, і фактычна няма сумневу, што мы такім чынам і спрабуем развязаць праблему старэння агулам. І вось тут пра гэта. Яшчэ сярод знешніх фактараў, пра якія таксама важна памятаць, што старэнне яшчэ знешнім выклікаецца фактарамі. І сярод іх два вось тут адзначана. Першае гэта ультрафіялет сонечнага святла, а другі гэта забруджанае паветра. Ну і усялякія знешнія таксіны, якія пастаянна як бы атакуюць нас звонку. І тут сярод цікавага дадалі фатаграфію жанчыны 92гадовай, якая апошнія 40 гадоў яна выкарыстоўвала абарону ад сонца толькі выключна на сваім твары, не на шыі. І вось цікава паглядзець, як яна выглядае. Але як бачыце, проста розніца паміж тварам і шыяй, вось як быццам бы шыя 92гадовай жанчыны, а твар там, не ведаю, 60гадовай жанчыны. То бок Але розніца... чаго шыя хутчэй старэе, чым твар, не? Нават у Не, звычайным. больш-менш аднолькава. Так. Ну, дакладна не так. Вось. Ну і гэта проста да таго, што агулам падыход і да прэвенцыі рака, і для прадухілення або запавольвання старэння, яно агульнае, вельмі падобнае. І там адзначаецца падыход абараніся, аднаві і вярні як было. Protect, renew, reverse. То бок, у першую чаргу трэба думаць пра тое, каб абараніцца ад усяго і ўнутранага, і знешняга пашкоджвання. Гэта і абарона там ультрафіялета, і гэта не толькі санскрыны, гэта проста не выходзіць там на сонечнае святло, там, калі там ультрафіялетавы індэкс вельмі высокі, яго можна вельмі лёгка ў гугле прабіраць перад выхадам. Но агулам летам з там 12 да 3 дзе лепей не выхадзіць, калі вы бачыце, што гэта сонечны дзень. Потым там другое, гэта там абарончыя вось гэтыя капялюшы, адзенне абарончае, а ўжо толькі потым вось гэта ўсё сродкі нейкія для скуры, якія мы намазваем. І сярод вось як абараняцца таксама ад гэтага знешняга, гэта таксама спажываць антыаксідантаў шмат, раслінную ежу, якая натуральным чынам на молекулярным узроўні аднаўляць дапамагае клеткі, пашкоджванні, якія утвораны там у скуры, якая першая сустракаецца з гэтым знешнім усім. Ось, если як мага больш вось гэтай разнастайнай антыаксідантамі багатай і поліфеноламі, напрыклад, ежай. Это вось першае абараняцца, другое вось аднавіць, гэта таксама тое, што можна самому рабіць. Там і фізічная актыўнасць такая сярэдняй цяжкасці, каб арганізм не забываў там, для чаго ён прызначаны ўвогуле быў. Ну, там шмат чаго можна і абмяркоўваецца ў артыкуле сіналітыкі, гэта такія рэчыва, яны зараз актыўна даследуюцца. Каб вось тыя самыя сіналітычныя клеткі, каморкі, яны выводзіліся з арганізма і не назапашваліся. Таму што калі яны назапашваюцца, як я ўжо сказала, гэта павышае захапленне ў арганізме, і таксама як бы ўжо будзеш не ведаць, адкуль будзе праблема у сувязі з гэтым з акумуляцыяй гэтага ўсяго. Вось лекі, якія накіраваны на вось гэтыя дысфункцыю мітахондрый, таксама распрацоўваюцца. Ну, гэта ўжо нешта, што ты як бы сам можаш, але ў той же самы час з дапамогай тэхналогій. А вось гэты трэці этап прадухілення старэння ці запавольвання, reverse, вярнуць назад, гэта ўжо выключна разлік на тэхналогіі, якія зараз актыўна вядуцца, і яны вядуцца ўжо на ўзроўні, што менавіта
аднаўляецца, вяртаецца на больш маладзейшы ўзровень а, ж стану, напрыклад, вока, напрыклад, у мышэй і ў прыматаў. Даследаванні гэтыя вядуцца, гэта генетычныя даследаванні, то бок, там уводзіцца у крываток пэўнае рэчыва. І, напрыклад, былі, вось я чытала это ўжо з іншага артыкула, даследаванні гарвардскай медыцынскай школы пад кіраўніцтвам Дэвіда Сінклера. Яны аднаўлялі зрок мышам і прыматам, і гэта ўжо працуе нават у прыматаў лепш. І наступны ў гэтым годзе, у наступным годзе, у першай палове наступнага года ўжо будуць тэсты на людзях. І фішка ў тым, тэорыя у тым, што можна аднавіць, вернуць, як бы аднавіць памяць клетцы на стан, калі яна была яшчэ здаровая. І такім чынам яны там прадухіляюць, лечаць, вось, мне здаецца, глаўкому. Яны менавіта накіроўваліся лечыць у мышэй і ў прыматаў, ну і ў людзей зараз. Але механізм, які пацверджвае вось гэта даследаванне, яно больш універсальны. І гэта ўжо як бы нават не тэорыя, гэта ўжо праверана на жывых істотах, а не проста там недзе на клетачках і з літаратуры. І вось гэта пра тое, што мы можам рабіць вось гэтыя першых 2 пункты, абараняцца і рабіць, што можам, каб запаволіць старэнне, але тэхналогіі, яны так хутка развіваюцца, што яны могуць ужо ў вельмі хуткім часе дазволіць вярнуцца назад, як бы рэверс зрабіць старэнню. І ёсць такі яшчэ тэрмін, там адзначалася ў артыкуле, у нейкі момант будзе такая кропка, калі старэнне запавольваецца, тэхналагічны прагрэс вельмі хутка развіваецца, нашмат хутчэй, чым чалавек старэе. І ў нейкі момант чалавек не будзе далей старэць і увогуле паміраць, таму што тэхналогіі развіваюцца нашмат хутчэй. Яны як бы апераджаюць старэнне чалавека, і вось толькі праз гэта магчыма, як бы, што чалавек не будзе старэць вельмі доўга. Але зараз як бы агулам там 120 гадоў людзі могуць жыць і нават без ніякіх інтэрвенцый з тэхналогій, а вось чыста на абароне і вось аднаўленнях арганізма. Вось гэта 2 першых пункта. А зараз ужо атрымліваецца, што людзі з дапамогай тэхналогій ўсё больш і больш даведваюцца пра сябе і вось накіроўваюцца, каб і старэнне, і рак, і вось глаўкому, як я адзначыла, вылечваць, дзякуючы вось возврату на генетычным узроўні вось гэтай клетцы. Вось такая вось навіна, ну, цікавостка, мне проста было цікава чытаць гэта, і таму вырашыла падзяліцца на гэтым тыдні гэтай навінай. Мне як заўсёды першая думка, наколькі гэтыя тэхналогіі будуць даступны ўсім. У нас ізноў багатыя будуць маладымі і жыць доўга і лячыцца ад раку, а бедныя як ёсць. Ну, усе гэтыя тэхналогіі, яны заўсёды спачатку вельмі дарагія. Але, ну, вось я паглядзела яшчэ інтэрв'ю гэтага Сінклера, ён кажа, што ну так, зараз гэта $1000, нават каб проста выпрацаваць вось гэты адзін укол, які мы там укалолі шымпанзэ. І агулам даследаванне шматмільённае. Але гэта першы раз, і мы яшчэ нават не працавалі над тым, каб гэта было хутчэй. Але паводле вось прагнозаў яго мінулых, як ён думаў, будзе гэта даследаванне развівацца, само вось гэта вось ад клетак да шымпанзэ, ён думаў, што гэта зойме 10 гадоў, а заняла гэта пару гадоў. Ён кажа, што з такімі тэмпамі як бы наступны этап, пасля праверкі, што гэта працуе, наступны этап гэта паніжэнне кошта. І здаецца, што гэта, ну, мэта была бы да $100 знізіць, каб сапраўды гэта было дасяжна. І калі зараз ён кажа, мне падаецца, што гэта будзе дасяжна праз 10 гадоў, ну, ведаеце, успрымайце мае словы даволі кансерватыўна, таму што я думаў, што і да шымпанзэ мы дойдзем за 10 гадоў. І я думаю, як бы мне там дажыць яшчэ, каб іх пратэставаць. А тут вось прайшло ўжо там 3 гады, 4, і мы ўжо зрабілі гэтыя даследаванні. Так што радасна, што яны ўвогуле пра гэта думаюць і, ну, як бы узгадвалі ў інтэрв'ю, што ну так, гэта як бы наступны крок пасля таго, як
праверылі, што іх агулам працуе. Яна, ад цябе топ, там 3 ці 5 лайфхакаў абароны ад сонца. Ну, першае, я нашу капелюш, і я не выходжу на вуліцу, калі сонечна. Я заўсёды правяраю вось гэты індэкс. Так жа, як ты ведаеш, правярала якасць паветра, ёсць моманты, якія я пастаянна правяраю, як бы, каб проста ведаць, што адбываецца вакол. Ну, не выхадзіць. Па-другое, у мяне там ёсць такая, як акуляры, але яно на ўвесь твар, яно абараняе ад ультрафіялета на 100%. Як акуляры мы носім сонечныя, якія таксама абараняюць вочы ад ультрафіялета на 100%. Калі гэта акуляры з лінзай, якая UV400. То бок трэба глядзець, каб гэта была не проста пластикавая падманка, а сапраўды вось была лінза, якая абараняе ад ультрафіялета. Вось. Так же сама у меня есть такі вось, як face shield. Вось. Гэта калі я, напрыклад, не маю часу ці жадання наносіць зноў сродак на твар, таму што яго трэба наносіць там кожных 2 гадзіны. На ўсіх сродках гэта напісана, што як выкарыстоўваць абарону ад сонца. З пункту гледжання, які сродак? Першае самае гэта які ты можаш выкарыстоўваць і зручна выкарыстоўваць, прыемна выкарыстоўваць, па карману выкарыстоўваць кожны вось 2 гадзіны ў часы, калі ты выходзіш на сонца. То бок гэта асноўнае. Кіравацца не тым... Якая там лічба павінна быць там 50, SPF? Пачынаючы з SPF 30. Вось, гэта пажадана, каб быў там водаўстойлівы, таму што мы ўсё роўна пацеем, мы вельмі часта мацаем твар, і вось гэтыя сродкі, якія з стойкасцю да вось гэтых знешніх фактараў кшалту вады, яны звычайна больш такую стабільную плёнку ўтвараюць. А яшчэ забыла важную рэч сказаць, каб гэты сродак абавязкова быў маркіраваны шырокага спектру. Каб абарона ад сонца была вось у шырокім спектры ультрафіялета. І ультрафіялет тыпу А, і ультрафіялет тыпу Б. Вось, таму што ад ультрафіялета тыпу і ад ультрафіялета тыпу А мы больш старэем, але не загараем. І раней лічылася, што ну калі не бачна адразу старэнне, не згарэў, усё нармалёва, можна не абараняцца. І абараняліся вось і тэставалі толькі ад ультрафіялету тыпу Б. І, дарэчы, вось гэта SPF-фактар, які мы бачым, гэта абарона менавіта ад абгарання. То бок правяраюць, наколькі ты там за 30 хвілін абгарыш ці не абгарыш. Вось. Ну, то бок ты не можаш праверыць у межах там тэставання нейкага сродка, наколькі ты пастарэеш. Ты толькі можаш праверыць вось гэтую рэакцыю чалавека, якая бачна. То бок вось гэты фактар, ён кажа пра тое, наколькі ён абараняе ад ультрафіялета тыпу Б. А вось гэта ўжо калі напісана, што абараняе ад ультрафіялета шырокага спектра, тады гэта значыць, што сродак яшчэ пратэставалі, наколькі ён абараняе і ад ультрафіялета тыпа А. Ну, там ёсць спосабы проста паглядзець, наколькі праходзіць ультрафіялет тыпу А праз слой вось гэтага сродка без удзела, як бы, нават чалавека. Таму вось важна, каб ад усяго гэтага спектра абаранялася. Вось. Можна лёгка запомніць ультрафіялет тыпу А как aging, то бок ён это той дыяпазон ультрафіялета, які будзе не будзе табе даваць загару, але будзе цябе старыць. А ультрафіялет тыпу Б гэта burning. Burn. Ну, то бок абгараць ты будзеш, дзякуючы яму. І вось калі ты клапоцішся не толькі пра тое, абгарэў ці не абгарэў, баліць не баліць скура пасля загара, а яшчэ думаеш пра вось такія доўгатэрміновыя наступствы ад узаемадзеяння з ультрафіялетам, тады трэба вось сродак шырокага спектра. Я не прыхільнік вось гэтай гісторыі пра тое, што фільтры фізічныя, яны больш бяспечныя, а фільтры хімічныя, яны гарманальныя дысраптары. Ёсць такія экалагічныя даследаванні,
што і тыя, калі яны праходзяць там шмат якіх праверак, яны агулам даволі бяспечныя. І калі ты там іх намажаш на твар у такой маленькай колькасці, там 2 міліграма на квадратны сантыметр скуры, там некалькі разоў на дзень цягам там 50 гадоў, гэта ніякіх у цябе не выкліча дысрапцый гарманальных. То бок людзі вельмі часта ў інтэрнэце, там блогеры і нават спецыялісты, яны за вушы працягваюць, што вось калі было даследаванне там на мышках, ну, паглядзіце, наколькі шмат там яго выкарысталі, наколькі часта выкарыстоўвалі, наколькі гэта непараўнальна з тым, як мы выкарыстоўваем. І ўсе гэтыя таксікалагічныя даследаванні, сапраўдныя, правільныя, яны робяцца менавіта ў межах таго, як сапраўды выкарыстоўваецца прадукт. У гэтым галоўнае адрозненне вось блогераў, нейкіх інфлюэнсераў ад сапраўдных навукоўцаў. Навукоўцы не маюць часа і няма рацыі ў тым, каб тэставаць нешта, што не прадназначана для гэтага. А вось тыя, хто шукаюць нейкую навіну, тыя, хто шукаюць нейкую сенсацыю, навіны, яны заўсёды: давайце зараз па максімалкам вось намажам гэтых мышак, знойдзем недзе, што там адзін карал, магчыма, ён памёр і праз вось гэтую санскрын. Ну, карацей, вось гэты нізкі ўзровень даказальнасці. Тое, што людзі кажуць, што фізічныя фільтры, санскрыны з фізічнымі фільтрамі, кшталту цынк-аксід, тытан-аксід, яны больш бяспечныя за хімічныя фільтры. Улічваючы, колькі людзі мажуць гэтых санскрынаў, наколькі гэта мала, і як гэта рэдка адбываецца, не цягам года, гэта проста трэба забыць пра гэта і думаць пра тое, што намазаўся трошкі і добра. Можна мяняць гэтыя санскрыны і таксама мяняць як бы гэтыя актыўныя складнікі будуць не так актыўна як бы назапашвацца. Таму проста, я лічу, трэба мазацца тым, што ты знайшоў, табе зручна, прыемна і недорага. Вось. Я шмат іх тэстую. Хаця знайшла вось 3 недзе, якія я, калі не ведаю, што купляць, і не знайшла, з чым эксперыментаваць, я іх купляю, а так агулам я ўсё яшчэ працягваю эксперыментаваць. Вось нават не так даўно купіла таксама новы на фізічных фільтрах, каб даць ім яшчэ шанец, таму што агулам гэтыя вось на фізічных фільтрах яны такія белыя, цяжкія, непрыемныя, як быццам вазелінам намазаўся, і я не магу іх насіць. Я ведаю, што я яго куплю, хай ён 1000 разоў бяспечней, але ад таго, што ён ляжыць бяспечны у маёй кішэні, я яго не мажу, мне ніякай карысці няма. Таму я лепей куплю вось той, які мне дакладна зручны, і я ім намажуся. Вось. Мае улюбёныя, не на правах рэкламы. Для хуткага нанесення Shiseido стік, ён такі маленечкі, сіненькі, вельмі хутка высыхае і вельмі зручна намазацца, калі ў цябе няма часу. Галоўнае ім прамазаць так вось, каб уся скура была пакрыта і каб стварылася гэтая плёначка. Другі мой улюбёны гэта японскі крэм Can Make Mermaid. Русалкавы такі дзіцячы ён выглядае, але ён такі вельмі лёгкі, хутка таксама высыхае. Ну і проста вельмі прыемна, так хутенька ён намазваецца, зыхае і дае такое трошачкі як адфоташоплены твар. У мяне зараз яго на твары няма, але ён дае падобнае блішчэнне, натуральнае такое блішчэнне, як эфект фоташопа трошачкі. Таму яшчэ і касметычны такі эфект ёсць, не толькі абарона ад сонца. Яшчэ трэці, ужо амерыканскі, што рэдка, амерыканскія санскрыны, яны такую вельмі дасканалую праверку праходзяць, і шмат чаго новага не трапляе на амерыканскі рынак праз гэта. Увогуле, гэта вялікая праблема для Амерыкі, што настолькі цяжка прайсці рэгуляцыю, што новыя актыўныя складнікі для абароны ад сонца, яны не на амерыканскім рынку. FDA забараніла іх яшчэ выкарыстоўваць, хаця ўжо ў Еўропе, там у Азіі выкарыстоўваюць напоўніцу.
Вось, але вось ёсць адзін сродак, які ім падабаецца, які, ну, такі прыемны. Гэта брэнд, які займаецца выключна, абаронай ад сонца, LTMD, такі брэнд. І практычна ўсе санскрыны мне там падабаюцца, там і для цела, і для твара. UV Daily, напрыклад, добры такі. Вось. Ну, О, добра. дякую тобі, Яна. Для мяне ты асабіста амбасадорка абароны ад сонца. Я памятаю, я яшчэ калі жыла ў Арызоне, я глядзела твой блог, і ты там распавядала, як важна там крэм на твар, ці нават я толькі ад цябе даведалася, што там самае лепшае сонца гэта калі на захадзе ты ходзіш. Там я такая заўсёды думаю: о, Яна казала, калі садзіцца сонца, трэба пайсці пагуляць. Я так беру сваіх малых, і мы ідзём гуляць менавіта на захадзе, ці бегаю нават, таму што вось ты сказала. Таму, сябры, ставце падабайкі Яне за парады. Вось. І, сябры, не бойцеся сонца. Сонца яно карыснае, толькі калі яго вельмі шмат, ад яго трэба абараняцца. Але не трэба баяцца яго раніцай, не трэба баяцца яго на заходзе. На заходзе ўвогуле інфрачырвонае святло, якое нам дапамагае старэць марудні і прыгажэць. Так што трэба да ўсяго падыходзіць з розумам.